У лістападзе мінулага года Святлана Пісаренка праходзіла рэабілітацыю ў санаторыі. У гэты час дома адбыўся пажар. Ачаг узгарання быў у суседа зверху. Полымя перайшло на кватэру пенсіянеркі. Так у адзін момант уласніца аднапакаёўкі засталася без даху над головой. Эта квартира как бы мое родное гнездо. Здесь я прожила почти всю жизнь. Всю жизнь отработала, вложила. Здесь не было ни воды, ни канализации. Я работала всю жизнь на кредитах, сделала себе как бы уютное гнездо, чтобы можно было и воду провела, и канализацию сделала себе к старости со всеми удобствами. Пасля здарэння жыллёвае пытанне стала вельмі вострым. Жанчына звярнулася за дапамогай у гомельскі райвыканкам. Ужо праз 10 дзён пытанне было вырашана станоўча. Первоначально мы предлагали на время маневренный жилфонд, это в Зябровке, и также общежитие в Еремино. Но так как ей было где-то временно пережить, мы сделали ремонт в той квартире, которую она подобрала. Мы два варианта ей предлагали. Из двух вариантов она выбрала данную квартиру. И в течение 2 месяцев был произведены ремонтные работы и предоставлены для проживания. За апошнія некалькі гадоў падобных сітуацый у гомельскім раёне было некалькі. Ва ўсіх выпадках пацярпелым прадаставілі добраўпарадкаванае жыллё. Грошы на рамонт такіх кватэр выдаткоўваюцца з абласнога і раённага бюджэту.